Вітаю вас, паважаныя сябры, на канале Усёмухі. Ну як вам моя эксклюзивная елочка? Хай себе не елочка, але ўсё роўна зялёная, прыгожая паўднёвая расліна манстэра. Мне здаецца, неважна, што ў вашай хаце на Новы год будзе ўпрыгожана. Манстэра, елочка, галінкі сасны ці якісьці другі куст. Галоўнае, каб все гэта вам стварала пазітыўны настрой. Дзякую вам, што вы былі са мной на працягу гэтага года. Ставілі лайки, пісалі каментарыі, дзяліліся ссылкамі. Я спадзяюся, вы працягнеце гэта рабіць і ў новым годзе. А я, ў сваю чаргу, абяцаю далей радаваць вас сваімі пазітыўнымі відэо. Новы год ўжо стукае ў дзверы. Хай здароўя ўсім вам прынясе. І вядома ж, любві шчырай, веры, шчасця светлага, як травы ў расе. Хай збываюцца жаданні ўсе і мары, а поўначы хай у дом ваш зойдзе цуд. Ён падорыць усмешкі на твары, пракладзе да шчасця казачны маршрут. Новы год – чароўнае свята, верым у цуд мы, што не гавары, дык адзначце яго заўзята. З Новым годам, дарагія сябры! Да сустрэчы ў Новым годзе, Усёмухі! Люблю вас усіх!